Слова гарбата ў беларускай мове паходзіць ад польскага слова herbata, што ў сваю чаргу паходзіць ад лацінскага слова herba – трава. У польскай мове слова спачатку азначала травяную настойку, а з часам стала ўжывацца ў значэнні чай. Такім чынам, слова гарбата увайшло ў беларускую мову праз польскую, дзе слова herbata ўжываецца для абазначэння чаю. Слова чай у беларускай мове паходзіць ад кітайскага слова ча. Гэтак жа, як і ў шмат якіх іншых мовах, яно прыйшло ў беларускую мову праз расейскую. У кітайскай мове існуе багата дыялектаў, і адно з вымаўленняў гэтага слова ча, што адпавядае сучаснаму беларускаму чай. У гэтых словаў чай і гарбата няма афіцыйнага размежавання на напой зёлак і чай, таму карыстайцеся любым з іх. Але не ўнікайце слова чай толькі таму, што яно нібыта з расейскай мовы. Яно не з расейскай мовы, яно з кітайскай. Ну і не забывайце на такія цудоўныя беларускія словы, як чаяваць, чаяванне і чаявыя. Жартую. Чаявых у беларускай мове няма. Па-беларуску не чаявыя, а гасцінец альбо гасцінчык. А яшчэ больш падобных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі і антытрасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Піце травяныя напоі і гаварыце па-беларуску.